Ну что у нас на речці? Повітря 25 градусів, а вода прогрелася до 17. Полічив я, що добрі умови починати ловити головня бетонокірована. Тим більше, що і питаються вже многие, як там головень почувається на твоїх речках, а я ще не ведав, бо не ловив. Зараз буду упершиню спробувати бетонокірована рибалити на гэтую рибу. Так, перший закид зробив, некий криху неудалий, недоречний, не туди, куди хотів. Воблер перехлеснувся у виніку. Ну, зараз будемо нешта намагатися. Неяк будемо спробувати пристосовуватися під умови. Есть варунки супроць мяне. Гэта ветер. Бачите, такі во боковы. Ветер абдувае вялікую петлю, але ёсць і тое, што на карысць мне. Гэта каламутная вода, слабая празрыстасць. Спадзяюся, што мой галавач мяне будзе не так добра бачыць. Ось перший головач, мабуть, ті хто там нас... О, нічого себе сопротивляется. Стойте, ребятки, давайте глядеть, кто там у нас. Ай, щупак, твою мать. Слухайте, да гэтых щупаков нигде не деться, який головач. Ой, Сём сапсовал мне всю головневую рыболовлю. Холера трасса. Щупак. Ой. Щупак заглынув мой адмысловый головневый воблер с добрым дзяўбуном. О, глядите, что робится. Угу. Щупак, нигде от вас не подеться. Все, плыви у речку. Бляха, крыху покусал меня. Колега, ты воблер доставал. Ай. Гэта быў відэаадказ тым, хто пытаецца, ці лавіў я ўжо галаўня, як пачуваецца галавач на тых рэчках, дзе я рыбалю. Ну, прыкладна неяк вось так. Дзяўбе шчупак, а галаўня пакулека злавіць цяжкавата. О! Так, а ось іще дзяўбун. Слухайте, змяніў прынаду такую на больш галавачовую. Але я, ну, дакладна ўсё роўна пакуль не ўпэўнены, што на галавач. Хто там? Шчупак. А гэта шчупак. Ой, трасца. А гэта яшчэ адзін шчупак, ужо на іншую прынаду, на маленечкую, такую пад некага жука, жужлічка і таксама шчупачок. Ну, з гэтым месцам усё зразумела, апанавалі яго шчупакі. Ідзем далей, будзем где-то нешта шукаць у іншых мясцінах. Да. Щупаковый травень. Так, нехта схапіў нехта.
Нехта сябры схапіў. І добрый. Нехта добрая нейкая рыбіна. Зараз будзем глядзець, хто там, неяк намагацца яе дастаць. Ну гэта не шчупак, дарэчы. Ого! Жэрах! Гэта жэрах! Як жэрах? Блін! Слухайце, а як я ж буду яго даставаць на свой спінінг? До 6 граммаў. Тэстам усяго лиш. А там же здоровенный жэрах. Ай-яй-яй-яй. Ну, а галоўнае не спяшацца. Жэрах не шчупак. Прынаду ён не адкусіць. Рыба, канешне, вельмі моцная. Але зубоў такіх вострых не мае. Ой, што ж гэта робіцца, а? Во неспадзяванкі малой рэчкі. Слухайце, я сюды падыходзіў і бачыў некую вялікую рыбу, але мне здалося, што гэта быў лешч. А мо гэта і быў гэты жэрах? Халера яго ведае. Ну і колькі я буду выважваць, галоўна, каб плёнкі хапіла тут. І зарада хапіла. А вой той жэрах. О, я то яго ўжо добра бачу, сябры. Так, ну я ўжо падхватнік. Падрыхтую на усялякі выпадак, не ведаю, ці ўлезе ён сюды. Мне якраз вы бачыце новы падхватнік. Так, браць я буду яго, мяркую, вот тут во. Тут во можна добра стаць. Все, пляцоўку я заняў. Пляцоўку я заняў. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Што робіцца? Ну, занять пляцоўку это толькі палова поспеху. Бо добра стаю, зручна рыбу браць, але каб яе ўзяць, трэба ж падвесці. Як гэтага жэраха падвесці? Ой, гаплічак, калі ласачка, ужо не падвядзі, трымай гэту моцную рыбу, а там же маленькі такі гаплічак. Ой, маленькая прынадка, маленькі гаплічак. Што робіцца? Так, здаецца, ён ужо пачаў стамляцца. Нічога я не пачаў, сказаў жэрах, і далей гне мае вудзільна. Добра ж гне, халера. О, слухайце, ён неяк там перакруціўся. Вось гэта можна выкарыстацца. А як ты выкарыстаешся, калі ён супраць плыні, ты яго ніяк не подцягнеш. Ну да, не подцягнеш яго, бо ён поперак стаў так. Так, он за плаўнік неяк зачапіўся, бачыце? Як это яго адчапіць? А мон туды пайти на іншую пляцоўку, а? Што скажаце, сябры? Ці тут уже працягваць? Не, мабыць, буду тут працягваць. Все. Ён ужо... Што, улезе ён сюды? Не ведаю. Маў рукой придется браць. Не, мабыць, не улезе. Слухайце, ой, за апошнія... Я уже не ведаю, там колькі год, а гэта самае працяглае выважванне ў мяне. Калі-то так яму толькі саму буйных доставаў так доўга. І карпаў. Саму да карпоў, а тут вунь жэрах. Бялізна, ці бель яго яшчэ называюць. Тыя, хто жыве каля рэчак. І круціцца нешта і так, і сяк, але ніяк не ідзе ён. Ніяк не ідзе ён да мяне. Быццам бы ведае, што я ловлю на тонкую снасть, на лёгкі спінінг. І ніколі такіх жэрахаў... А не, хто сказаць, ніколі такіх жэрахаў не ловіў. Але там снасть была крыху мацнейшая. Я з лодкі тады ловіў, тады у меня быў жэрах пад 4 кілаграмы. А гэты значна меншы, канешне. Вось гэта будзе выважванне. Вось гэта працяглае выважванне, канешне.
Кольки так можна буде, я не ведаю. О! А все, він воздуха глинув. Ну давай, ти ж уже глинув воздуха. Ну, давай же подиход сюди. Не хоче. Не хоче ренежирих здаватися. Так, ну что, опа. Ну что. Вот был бы мне подхватник больше, стой. Был бы мне больше подхватник, я бы уже моего бы взял. А так боюсь, что он сюда не зайде. Бляха, хотів його як либо грипом за губу взяти. Де ти там? Ой, що робиться? Ну, все-таки у подхватника. Ну, як тільки докранаюся, це жерех, він що робить? От поколи я тільки його помацався, мрій. Але я її взяв жереха. О, вяліса з нога. Ой, слухайте, одразу поглядите, яка принадка маленькая. Бачите, що наробилося? Сябри, все добре. Для мене скончилося. Я на малой речці витягнув вот таку вялізосну рибу. Майже 2,5 кілограма. Гэта жерех такий во. Моцний, самовитий, ручний драпежник. Зараз буду його відпускати. Ходімте разом со мною до річки і даруємо свободу ось такой ладной, пригожей рибині. Ой, жерех, великий дякуй тобі, жерешок. Ой, конечно, змагався ён. Змагався за свою свободу. Ой, як ніхто інший. Ой, стаміўся, конечно, гэты жерех. Ну, акрыяе у роднай рэчцы. Ці адкуль ён прыйшоў сюды? Узнёману. Прыйшоў, бачыце, трапіў тут на гаплік вандроўшчыка. Ну, вандроўшчыку пашанцавала, жереху не зусім пашанцавала, але нічога страшнага, гаплічак там быў маленькі, ледзь ён засеў у губу. Вось. Сіл у жереха, канешне, мала ўжо, але зараз мы яго тут прывядзем у добры стан. О, ужо варушыцца жерех, молодец. Да, мало я ловіў у сваім жыцці жерехаў, і вот так неспадзявана напаткалася такая мне моцная рыбина. Да, ой, надарылася прыгода, слухайте. А я уже думал, придется одних щупаков невеличких мне тягать. Бо з їх усё сьогодні почалося. Так, жерех, не спішайся. Все, пойшов. Фу. Все, з великою удячністю розвітваюся з гэтай рыбиной. У меня больше нема слов, сябры. Самі все бачили. Дякую, річка. А во якое цудоўнае спалучэнне. Водар чаромхі, спеў салаўя і цурчанне рэчкі. Во, атрымалася далёка сплавіць воблер. Так, праверым усё пасля жереха, каб добра было. Зараз спыніў. Чекаю, що він
випростається унька ля той корчаги, не ведаю. Бачите ви той бадняк ці, ні? Ну там який затишок якраз утворився. Зараз буду оттуда робити проводку по всій ось этой поворотці. Ну, невже каля того бадняка ніхто не стоїть. Ну, махчима він просто не хоче на воблер дзьобсти. Ось кинь туди гуму. Ой, кину, поглянемо. Але все, вирішив, що починається у мене воблерний період. Ось іду зараз по рапсовому полю вверх по речці, щоб потім спускатися вниз. І раз по раз трапляются мне вот такие сухие канавы. Это свой час тут мелиораторы наробили их. Не бачите, вільготі не хапає. Канавы это пустые, сухие. І у речці, щиро кажучи, води зараз вельми мало. Але буйная риба все равно приходить. І коли намагатися більше ходити, вандровать різні місцини, провірати, так можна і пощастить зловити трофей. Ну, а зараз я його шибую в нове місце, де вуголі ніколи не ловив. Трава ще невисока, побачив здалек такі урвище такое, высокий берег и поворот речки, такая добрая, привабная речная Україна. Дрозди розмовляють. А ось і головньовий дзяўбунок. Це безумовно був головень, бо у його стилі так. Принада упала, і він підійшов, зацікавився, а як тільки вона почала рухатися, і він по їй торкнув. Ну і невеличка справоздача, на що я зловив жереха, злов якого ви побачили. Першасно, це ось такий невеличкий воблерок, салматіні, зоветься ён. Ён тоне. Довжиня 3 см, вага 2,5 грами. Одна з самих маленьких принад, які я використовую у спінінговій ловлі. Вудільна новинка 26-го года Lucky John Bassara Flex 6. Ну и плетеный шнур диаметром 0,1 мм. Катушка Lucky John Vanrex Spin 6. Кому цікаво, назви і спосилки на принаду і снасті, як завжди, будуть у описанні до цього відео. Дякую за увагу. Все, оторвав я, оторву я зараз тут. Все, оторвав. Одорвав я себе свій уловний воблер. Принаймні у той розфарбовці буду зараз шукати ще нечто подобне. Ну, як все жваво почалося, і потім уже тишиня. Всього один дзяўбун був.
меркавана галаўнёвы. Да нават не дзяўбун, а тузан такі тузануў. Ёсць у мяне адчуванне, што яшчэ рана так мэтанакіравана паляваць на галаўня. Прынамсі тутака на гэтай рацэ. Да, я бачу ўжо ў соцсетках шмат хто галаўня лавіў. Менавіта таму і ў мяне пытаюцца, як тут з гэтай рыбай справы. Але рэчка ад рэчкі моцна адрозніваецца, сябры. Дзесьці бывае, што і ў красавіку уже на воблеры ловіцца спраўна галавень. А дзесьці трэба амаль лета дачакацца. Больш-менш надзейна гэта ўжо перад нерастам. У канцы вясны ці у пачатку лета, тады ўжо амаль паўсюдна галавень актыўны. Не тое, што актыўны, а такі, мабыць, больш драпежны становіцца. І таму на штучныя прынады лепш рэагуе. Ну, дадатак і хрушчоў ужо розных хапае. Нешта ў мяне невялічкае села, мабыць, акунёк. Толькі хацеў вам працягнуць расповед пра галаўня, там нераст і так далей. Хто зараз нерастуе, нехта ў мяне сеў. Што зноў шчупак? Халера трасца! Яшчэ і воблер адкусіла! Ой! Щупака, блин! Адгрыз шчупак. Один з самых таких улоўных у меня галаўнёвых воблераў. Чабик с синими такими полосками, серебрыстый. Пошукаем, яшчэ дзе ёсць. Не тое, дык трэба будзе замаўляць. Перад нерастам становіцца такі больш злы галавень. Ну а ў гэты час на рэчцы нерастуюць міногі. Такія дзіўныя рыбападобныя стварэнні, якія пасля нерасту гінуць. Нерастуюць яны на жвіровых такіх перакатах, і калі іх ведаць гэтыя месцы, то можна нават паздымаць нераст міног. У мяне атрымлівалася зусім непужлівыя такія падчас гэтага працэсу блізка да сябе падпускаюць. Такое вельмі захапляльнае відовішча. Ну і во, нарэшце вярнуўся у тую мясціну,
дзе цягаў неспадзяванага жэраха. Ой, добра так натупаўся па рэчцы, добра так стаміўся, здарожыўся. Зараз мотоциклетка тая проедзе. І я з вами, сябры, хочу на гэтым развітацца, бо неўзабаве сцямнее, ужо сутонне тут апануе рэчку і наваколле. Вось, таму дзякуй, што паглядзелі. Спадзяюся, вам спадабалася. Я заўсёды з задавальненнем дзялюся сваімі шчырымі эмоцыямі. До новых сустрэч, сябры. Павлюк трус. Выйду в поле я, золоты простор, там привольная руньку дравится, и под водгулле подвесновая, буйноголлями славой новою темно-синий бор кучеравится. А притым бары, ой, золотится, под окном горыть золотый усход, речка шустрая, песень хвалями, чистой люстрою да коралями, вольно котится подаер чарот. А над речкою, над крыницею, хутары стоять усмехаются, вочмизорами, зараницами, светло-чистыми, променистыми, у лона синих вод углядаются. Выйду в поле я, далечень простор, там привольная руньку драется, и под водгулле подвесновая, светлой волею, славой новою, темно-синий бор кучеравится.